номер 164. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами.
прийшли пастухи, спішаючися, і знайшли Марію і Юзефа, і немовля, яке лежала у яслях. Вітаю вас, дорогие браты и сестры, на этой недельной Евхаристии, опошний день календарного года. Наше заканчивается, хочу поглядеть на минулый год и могу сказать дякую за все отриманные ласки. Сьогодні свята сама особливо нам підказує цей день літургія, за що маємо подякувати за католицький дар сім'ї. Бо сьогодні у октаві Божого народження святкуємо свята Святої Сім'ї, Марії, Юзефа і дитятка Єзус. Просимо дар святості наших сім'їв, об тривалость, об єдність во всіх сім'ях, особливо нашої парафії. На початку этой святой мши щиро Пана Бога перепросим за все наши грехи и провины, как мы годно удельничали у святых таинствах. Споведаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Хай змилуется над нами Бог всемогутний, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Аминь. інтенції Святами Карачової з нагоди дня народження, свячення з близькими, дякую за дар життя, як мене ласкав, і просимо опіку Панни Марії дари Духа Святого.
Боже, Ти дав нам святую сям'ю, як приклад. Учини просим, как мы злучанные взаимной любовью наследовали яцноты у наших семьях и праз гэта досягнули вечной радостью Твоим небесным многим. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и молода, у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги Буття. У ті дні Пан скерував до Авраама слови у об'явленні, кажучи: «Не бойся, Аврааме, я твой щит, узнагорода твоя буде вельми великая». Авраам сказал: «Пане Боже, что ты даси мне? Я застаюся бездетный, и спадкоємцем будьте распорадчик у доме моим, Элизер с Дамаска». И додал Авраам: «Больше ты не дал мне потомства, и тому домочадец мой, будьте моим спадкоємцем». И скерував Пан до его слова, кажучи: «Не он будет твоим спадкоємцем, а той, кто выйдет изнутра твоего, будет твоим спадкоємцем». И вывел его звонки и сказал ему: «Погляди на небо и полечи зорки, коли ты сможешь полечить их». И сказал ему: «Таким великим будет твое потомство». Авраам поверил Пану, и он залечил ему это, як праведность. И Пан наведал Сару, як он сказал, и выкнул для Сары тое, что обещал. И зачала она, и народила Аврааму сына у старости ягоной, у часы, предказанные ему Богом. И назвал Авраам сына своего, як Сара народила ему, именем Исаак. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу.
Читання послання до Габреїв. Брати, дякуючи віри, покликаний Абрагам послухався і накерувався до місця, якое повинен був отримати у спадщину. Ён вийшов, не ведаючи, куди йде. Дякуючи віри, і безплодная Сара насуперек старому узросту отримала силу, каб зачать потомство, покольки лічила годним довіру того, хто дав обіцяння. Тому от одного чоловіка і от омерцвелого народилося так шмат, як зорок небесних, і незлічених пясчинок на березі мора. Праз віру Абрагам, коли Бог випробовував його, ахвяраваў Ісаака. Той, хто тримав обіцяння, принес нават одинародного сина, про якого сказано: у Ісааку назоветься потомство твое. Ён лічыў, што Бог мае моц воскресіць з мертвых, таму і атрымаў яго як правобраз. Гэта Слово Божие. Дякуем Пану Богу. з вами. Читання Святого Євангелія поводле Луки. Коли минули дни их очищения, для закона Моисея, батьки Иисуса принесли его в Иерусалим, как представить перед Паном. Коли мы виконали усё для закона Пана, тогда вернулись у Галилею, у город свой Назарет. Дитя ж росло и умацовывалось, и наполнялось мудростью, а ласка Божия спочивала на им. Это слово Пана. Шмат разоў по-рознаму прамаўляў калісьці Бог да айцоў нашых праз прарокаў, хоць і апошнія дні прамовіў да нас праз Сына. Дорогие братья и сестры, сегодняшний день, прошлый день года календарного, и так складывается, что неделя и свято Святой Семьи. Это свято Марии, Юзефа и Иисуса, так само свято кожной семьи, яка імкнеться жить так, як святая семья. Тому на початку хочу привітати вас со свята. Справді сьогодні новонароджений Єсус, той син, про якого промовив Бог Отець, фігурку, якого маємо тут у наших таких ящиках. Там менавіта сьогодні, а вокруг його Марія і Юзеф. Там ще інші постаті можуть бути, так само звяри представлені. У нас так вельми скромно, вельми просто. Это Єсус, кажучи перед Марією і Юзефом, показує, каже, ось така моя сім'я. Ось у такой сім'ї я прийшов в цей світ. Це моя мать, а це мой
бацька. Менавіта праз гэта, праз так звычайна па-чалавечаму Пан Бог, уваходзячы ў жыццё нашае, паказвае гэтыя адносіны сямейныя, а таксама адносіны нашыя да Пана Бога. Можна сказаць, чыніць іх такімі людскімі. Так, калі можам сабе уявіць, калі так гаворым, што такое малітва, калі кажам, што гэта размова з Панам Богам, размова з Езусам, то можам сабе уявіць, што ўсё жыццё Марыі і Юзафа была малітва, яны размаўлялі з Езусам, размаўлялі і слухалі Яго. Не ўсё запісана ў Евангеліі, напэўна, размоваў было шмат. І гэта так па-людску, гэта ўсё становіцца, це наші адносіны з Панам Богом, якія блізкія. Але гэты Езус новонароджаны пытаецца, таксама сёння паказваючы на сваю сям'ю, пытаецца, якая яна твоя сям'я. Ты, які ідзеш за мной, які наследуеш мяне, які вызнаеш веру ў мяне, якая яна твоя сям'я, якая твоя маці, якая твоя бацька, хто твой бацька, альбо як выглядае жыццё у тваёй сям'і. І ці сапраўды ты, сам ідучы за мной, ці сапраўды ёсць так, што твоя сям'я ідзе разам за мною. Дорогие браты і сёстры, ведаем, як патрэбна нашых сем'ях гэтая еднасць, як патрэбны супакой, взаемапаразуменне, як часам гэтага ўсяго не хапае. Сёння Касцёл нам паказваючы святую сям'ю, паказвае узор, да якога маем імкнуцца, паказвае, што можна. Бо святая сям'я гэта не значыць сям'я без праблемаў, без клопатаў, без цяжкасцяў. Бо калі узгадваем гісторыю, то ад самага пачатку, ад нараджэння Езуса, яшчэ раней ад звеставання, там было вельмі шмат тых клопатаў, такога людскога, можна сказаць, незразумення, людскога страху, такога пэўнага невядомага. Потым нараджэнне у невядомых такіх месцах, у абставінах, потым уцечка, калі трэба было ўцякаць у Егіпет, зноў жа ў невядомае, некую новую зямлю. Вельмі шмат гэтага было, тых клопатаў, было перажыванняў, было праблемаў. Але, паміма гэтага, там быў Бог. Сёння Пан Езус пытаецца, чы Бог ёсць у тваёй сям'і. Што ты робіш для гэтага, каб Ён менавіта прысутнічаў, наш Збавіцель Езус Хрыстус. Дорогие браты і сёстры, гэта ў гэты дзень, калі паказваем і прыглядаемся святасці сям'і, то трэба з удзячнасцю становіцца перад Богом за дар нашых сем'яў. За тую сям'ю, якую я маю, прынимаючы менавіта гэтую сям'ю, і задаю рашэнне свае пытання, што раблю, што павінен яшчэ рабіць, каб сапраўды моя сям'я таксама была святая. Дзякуючы Богу за майго сужанка, за маіх дзяцей, за маіх бацькоў, за найбліжэйшых. З удзячнасцю гэта прынимаючы, менавіта паглядзець адзін на аднаго, як на того, хто, з ким я Богом дадзенага чалавека, з ким я імкнуся да святасці, з ким перажываю, раздзяляючы свае сумныя моманты, а таксама і свае радасці. І час ад часу трэба змяніць тое думку і мышленне, што не адзін супраць другога, але менавіта разам мы павінны ісці да Бога, ісці па нашым жыцці і так далей, і еднасці, і трываласці. Сёння на гэты дзень, на дзень святой сям'і, нашыя пастары, каталіцкія біскупы Беларусі прысылаюць нам такое паведамленне, у якім дзякуюць усім, хто ангажуецца у справе абароны жыцця. Бо сям'я — гэта таксама жыццё, якое сям'я перадае, якое гэтае жыццё застае, нашы дзеці. І паслухайце, калі ласка, гэтае кароткае паведамленне. Чалавек і яго жыццё аб'яўляюцца нам як адзін з найцудоўнейшых цудаў стварэння, піша Ян Павел II. Для духавенства, кансекраваных асоб, вернікаў касцёла людзей добрай волі. Трываючы ў радасці святаў Божага нараджэння, чарговы раз лучымся з вамі, яшчэ раз выказваем нашы святочныя пажаданні. Прыйсце ў свет Езуса Хрыста ў чалавечай постаці з'яўляецца найцудоўнейшым цудам стварэння, які дае пачатак новай гісторыі чалавецтва. Чарговы раз, перажываючы ў нашым жыцці гэтую падзею, заўважаем і велізарны клопат і руплівасць Марыі і Юзафа, каб дзіцятка, яка нарадзілася, было акружана пашанай і любоўю ад пачатку. Гэта значыць ад зачацця.
Сённяшняе свята Святой Сям'і Езуса Марыі Юзафа з'яўляецца нагодай, каб падзякаваць Богу за ўсіх, хто абвяшчае Евангелие жыцця. Трэба належным чынам ацаніць усялякія дзеянні рухаў і асоб добрай волі, якія прагнуць забяспечыць абарону жыцця кожнага дзіцяці. Сярод шматлікіх ініцыятыў у справе святасці жыцця вылучаецца духоўнае ўсынаўленне, вельмі распаўсюджанае ў нашым касцёле. Тут маем на ўвазе ўсіх тых, хто праз штодзённую малітву на працягу 9 месяцаў ахвяраваў свой час у інтэнцыі жыцця дзіцяці, якое знаходзіцца пад пагрозай пад сэрцам маці. Ніхто не зможа палічыць, колькі тысяч, а можа і мільёнаў чалавечых істотаў выратавала ваша малітва. Пасля 9 месяцаў малітвы і іншых ахвяраў шматлікім хрысціянам у Беларусі, якія ахвотна прынялі на сябе клопат духоўнага ўсынаўлення, прагнем выказаць нашу глыбокую пашану кожнаму удзельніку гэтай вялікай малітвы. Так шмат з вас, гледзячы на перашкоды і іншыя абавязкі, не завагаліся стаць на баку жыцця. Верым, што малітвы за яшчэ ненароджаных дзяцей, нараджэнне якіх знаходзіцца пад пытаннем, прыносіць канкрэтны эфект. Верым, што клопат духоўнага ўсынаўлення ў форме малітвы дадае адвагі і надзею маці, што чакаюць патомства, асабліва тым бацькам, якія па розных прычынах вагаюцца ці дазволіць іхняму дзіцяці прыйсці ў свет. Чакаючы новага 2018 года, які ўжо неўзабаве распачнецца, заохочваем вас да адважнага сведчання сваёй чалавечай істоты праз падтрымку жыцця. Няхай новы год прынясе вам новыя сілы і новы энтузіязм, прыняцце адказнасці за цывілізацыю жыцця, абараняючы яго ад першых хвілінаў жыцця, аж да натуральнай смерці. Вера ў нараджэнне Езуса Хрыста няхай учыніць вас здольнымі браць на сябе важнае служэнне на карысць годнасці чалавечай асобы. Няхай ва ўсіх гэтых стараннях, ініцыятывах падарожнічае вам наша пастырскае благаслаўленне, якое вам ад усяго сэрца ўдзяляем. Імя Отца і Сына і Духа Святого. Каталіцкія біскупы Беларусі. Дорогі брати і сестри, ми з пробачцем з Олегом долучаємося до цієї удячності усім тим, хто це духовне становлення практикував. Справді вельми важна справа, яку 9 місяців ми молилися аж до свята Божого народження. Хотів би поділитися так само іншим таким досвідом, як молитва має велику моць. В минулому годі довідалися так трошки припадково про певну особу, яка так само чекала народження дитяті. І врачи сказали їй вибирати або життя її, або життя дитяті. Вона хотіла народити, хотіла так само сама жити. Довідавшися про це, на катехезе запропонував нашій молоді, чи може ми хотіли помолитися в інтенції цієї жінки і дитяті. Молодь вельми охотно і віддано так само згодилася. Ми розпочали живий ружанець. 20 особов назбирали десятку ружанца, так як у гэтым духовным усыновлении. Кожны день молились десяток ружанца, ствараючи эту такую духовную молитву живого ружанца. Минал час, минал месяц, минал другий месяц, были разные гэтыя баданні, разные там диагнозы и так далее. Все было такое невядомае. Але менавіта праз моц гэтай молитвы сёння молились не только, мы не хотим прописывать только совета, да, але мы в этом удельничали. Это была великая радость, когда эта женщина народила, и дитя живе, и она живе. Он Бог хотел. Человек сказал, не можно. Сказал, что або ты, для Пана Бога нема нічого немагчимого. Это перемога життя, перемога так само веры, так само гэтых молодых людей. Цяпер так само трываем у малітве з імі пэўна іншай інтэнцыі. І так само гэта вельмі будуе, калі маладыя людзі становяцца на гэты шлях абароны жыцця, шлях свайго сумлення, сваёй веры. Дарагія браты і сёстры, сёння так само хочацца падзякаваць усім сем'ям і сказаць, так як можа Пан Езус, нованароджаны, гаворыць зноў жа задаючы нам гэтае пытанне, пра якое я згадваў, што ўсё тыя змаганні, якія чыніць, яны маюць сэнс. Аб еднасць, аб паразуменне, аб ахвярнасць, аб святасць вашых сем'яў. Гэта ўсё мае сэнс. Гэта ўсё трэба чыніць. І з удзячнасцю менавіта давай з гэтым звяртаемся. Сёння і дзякуем за гэта, за гэты кожныя высілкі на сапраўды важнай справе, якой з'яўляюцца нашыя сем'і.
Сёння апошні дзень каляндарнага года. На заканчэнне гэтага года варта таксама сказаць гэтыя словы навіта прабачэння, можа камусьці прабачыць, якіясьці крыўды. Можа, варта таксама часам папрасіць прабачэння і Пана Бога, а можа і бліжняга. А таксама гэтая пастава удзячнасці, за тое добрае, што адбылося ў гэтым годзе. Дзякуем Пану Богу, дзякуем найбліжэйшым тым асобам, за кім мы гэты год перажывалі. Дзякуем тым людзям, за якіх або праз якіх таксама Пан Бог дзейнічаў. Гэтая пастава удзячнасці з'яўляецца паставай хрысціяніна. Таму добраму Богу дзякуем за гэты год і просім яго благаслаўлення. Можа, на заканчэнне такая гісторыя пра сям'ю, у якой было 7 сыноў, і гэтыя сыны вельмі не ладзілі паміж сабой. Вельмі сварыліся, амаль што біліся і не маглі там падзяліць нічога. І бацька, калі глядзеў на сваіх сыноў, то вельмі смуткаваў і думаў, як гэта ім падказаць, што так далёка не дойдзе, што так гэтае жыццё не будзе такім, якое магло б быць, каб яны жылі ў еднасці і трываласці. І это ўзяў аднойчы, запрасіў сваіх сыноў і сказаў, каб прынеслі з сабой па 2 палкі, па 2 кія. Ну і прынеслі не для таго, каб пабіцца, але для іншага чагосьці. Сказаў, возьміце па гэтым адным кію свае рукі. Ну, ўзялі, здзіўленыя, што тут бацька ад іх хоча. Ён кажа, цяпер зламайце гэты кій. Той адзін, малодшы зламаў, старэйшы, так па калеі ўсе зламалі гэтыя палкі, гэтыя кіі. А потым кажа, а цяпер дайце мне ўсе гэтыя вашыя кіі, которые вы прынеслі яшчэ, забраў іх у адно, у іх 7. Цяпер кажа, да малодшага сына паспрабуй зламаць. Не магу, другі, трэці, старэйшы не можа зламаць, бо разам. Кажа, і таксама вы, калі будзеце паасобку ў сваім жыцці, то вельмі лёгка зламаецеся, і дух вас звядзе, і жыццё вас зламае. Калі будзеце разам, то нічога вас не зламае. Это гэтая еднасць і трываласць, якая патрэбная для нас, патрэбная ў нашых, перш за ўсё, сем'ях. Гэтай еднасці, гэтай трываласці і адзінства. Об этом молимся и кожному жадаю, чтобы наши семьи были навіта моцные, Богом моцные и трывалые. Аминь. Веру у одиного Бога, Отца Всемогущего, Створителя неба и земли, усяго бачного и небачного, и у одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед усими веками, Бога от Бога, святлого от святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, праз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и ставший человеком, укрыжованный так само за нас при Понтском Пилате, был замученный и похованный, и на 3-й день воскрес подле Писания, и взошел на небо, сядись праворуч Отца, и знов придет в хвале судить живых и померлых, и его молодавству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана і Животворцу, який Зайця і Сина походить, якому разом Зайцом і Сином належить поклонение і хвала, який промовляв праз пророков, веру в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один и хрост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вічного в будущем світі. Аминь. Разом з Єзусом, Марією і Юзефом знесем до Бога Отца молитвы за усі сім'ї. Молимся за святий костел, а про свою дійність свідчував об любові Ісуса Христа до кожного чоловіка. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за тих,
хто ў нашай краіне займаецца праблемамі сям'і, каб клапаціліся пра сапраўднае дабро для яе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за каталіцкія сем'і, каб наследавалі святую сям'ю, жывучы ў шчырай любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за сем'і, якія распаліся, каб з Божою дапамогай яны знайшлі шлях для прымірэння. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто мае намер стварыць сям'ю, каб добра падрыхтаваліся да гэтага адказнага кроку ў сваім жыцці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, прысутных на гэтай святой мшы, каб святочны час яшчэ больш паяднаў нас з Богом і нашымі бліжнімі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся об дар Божого благословення, певних ласкав, які Панці Божий на святланої з нагоди дня народження. Цябе просим. Выслухай нас, Пане. Всемогутний Боже, прийми ласкаво всі просьби і учини, щоб наші сім'ї жили в тим самим духу, який наповняв святую сім'ю. Раз Христа, Пана нашого. Номер 178. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу, як вяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам і всьому Костюлу Святому. Боже нашу, и час складаючи Тебе гэтую ахвяру милостью ледня покорно Тебе просим. А про заступництво Богородицы Панны и Святого Юзефа преодарил наши семьи Твою ласкою и супокоем. Раз Христа, Пана нашего. Пан з вами, угору серці. Узносим їх до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Угодно это и справедливо. За правды годна, это и справедливо, слушно и избавенно,
Каб мы заўсёды і ўсюды табе складалі падзяку, Пане святы Ojcze, усемагутны вечны Божа. Бо праз таямніцу уцелаўлёнага слова заждзяно для нашай душы новае святло Твоей хвалы. Каб мы, пазнаючы Бога ў вашай постаці, былі ім узнесены да любові нябачных рэчаў. Каб неба і зямля захапленнем спяваюць Табе новую песню. І мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святый, справедливо хвалить Тебя все Твое створение, праз Сына Твоего нашего Пана Иисуса Христа, действуя мудрою Духа Святого, Ты все оживляешь, освячаешь, неспытно сбираешь народ свой, как от усходу солнца до заходу складал имени Твоему, чистую ахвяру. Тому едностью за всем костелом в наисвятейший день, когда благословенная Мария в непорушном диамонстре народила свет избавиться. Праз Его покорно молит Тебе, Пане. Освяти Бога Духа Твоего в этой дары, требуй принесших это на ахвяру, как стали члены телом и кровью наш, Сына Твоего, нашего Пана, Иисуса Христа, и нам доказал же сейчас, жертву таямницу. Бою ту ночь, коли был вырожден, взял хлеб, и подяку Тебе складаючи благословил, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з этого все, бо это есть тело мое, якое за вас буде вглядано». Podobnym czynom po wieczeru wziął kielich i podziaku Tobie składający błogosławił i podał swoim uczniom, кажучи: «Берите и пейте з Его все, бо это есть кielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowiedzi, jaka za was i za mnogich będzie pralita dziela odpuszczenia grzechów. Это czynicie na moją pamięć». Это великая таямница веры. Обещает свет свою Пане Иисусу, признаем Твое воскресение и чакаем Твоего преступления. Пане, вспоминаючи збавчую муку Твоего Сына, так самого чудовного воскресения не был шесть, такая того дорога прыща с подятой, складаем Тебе эту живую и святую ахвяру. Зань прощена дар Твоего костела и прими Его як ахвяру, какой Ты пожелал быть милостивым. Дозволь, как мы взмоцны, тело закрываю Твоего Сына, наполненное Духом Его святым, стали одним телом и одним Духом в Христе. Нехай Он сам учинит нас вечным даром для Тебе, aby zmogli trwać spадщину z wybranikami Twoimi, nabieżne Świętejszej Panny, Bogorodicej Maryi, świętym Józefem i Abrannikiem, świętymi apostolami Twoimi sławnymi muczenikami, świętym Janem, świętym Maksymilianem i всеми świętymi, pro zastupnictwo jakich my spodziewamy się na Twoją gospodę do Pawła. Proszę Ciebie, Panie, niechaj ta ofiara naszego pojednania wniesie się mu światu spokoju i zbawienia. Будь ласкавый, воззвать у веры и любови Kościół Twój, jaki перегрубил на земле. Слугой Твоим, папам нашим Францишком, бископом нашим Тадеушем, вице-поможным Юрием Александром, всем духовенством и всем народом Тобой откупленным. Будь милостивый до каждого в этой семье, как по Твоей воле стоит перед Тобою, о добрый Отче, ласкаво з'єднай з собою всіх розсіяних по світі дітей Твоїх, наших померлих братов и сестер и всех, кто у вас, Твоя душу затрачивает, милостиво прививал нас на Твою, где и мы сподеемся быть, как разом з ними, завжди радуватися Твоїй хвалі.
teraz Chrysta naszego Pana, to zakładurny jest świat i wszelakimi dobrotami. Nas Chrystom je uchryścił, Tabie Boże Ojcze Mahutny, u jedności Ducha Świętego, usia paszana i chwała, razusie wieki wieczny. Syn Boży stał się człowiekiem, aby my mogli być Bożymi dziećmi. Tak właśnie nam przekazać. Panie, zbaw nas wszelkiego złota, daj łaskawość upokoju dni nasze. Pomoże nam miłosierność Twojej, aby my byli zawsze wolni od grzechu i zachowane do wszelkiego niespokoju. Czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego, Jezusa Chrysta. Благодарство и моц и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty сказал апостолам Твоим, спокой покидаю вам, спокой мой даю вам. Proszę nie zważaj na grzechy nasze, na wiarę Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodnie z Twojej woli, a daj Ci spokoju i jedność, i żywiesz władarisz na wieki wieczne. Spokój Pana, niechaj zawsze będzie z Wami. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак спокою. Боже, Панок Божий, вот что их подар на себе грехи света, благословенная покликанная на вечернюю огонь. Ані, я не вартий, та ти войшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Бог наш з'явився на землі і жив серед людей.
172. Молимся. Милосердный Ой, что Ты умацовал нас небесным сакраментом, учини просим, как мы верно наследовали приклад святой сяды, и почти клопота уже того веку разом с верою дельничали в радости вечной. Раз Христа Пана нашего. Будь ласка, що на хвилинку окончания года трошки об'явлено збиралося. Дорогие братья и сестры, вчера дякую за все, за нашу супольную молитву, сама за скажем, охвярование, пиарик можно будет спрашивать на будову костюма пасля Святой Мши, за еще раз продукты, які ми взяли на наш релігійний стол, за Христи можна забрати посуд. І всім, хто заангажувався, допомог у підготовці і переживанні нашого парафіального відпусту в honor святого Яна, який ми разом святкували у середу разом з князем біскупом Олександром. Свята святої сім'ї, як казав, свята кожної сім'ї, тому що віншує наші сім'ї, а так само це свята наших сестер Назаретанок. Сьогодні їх також свята до нас займають так само святою сім'ю. Захочемо на молитву і інтенції, особливо за сестру Клару, сестру Мар'яну, віншуємо сестер і молимося за їх. Сьогодні ми якраз з сім'ями проводяться колекції для сім'їв Новогрудку, продаж разом з ними. Тому так само варто за них молитися. Сегодня Божий день календарного года, после Святой Мши вечера, отбудется набоженство удячности Пану Богу за минулый год, таким перепрощим, за все злое, которое было, и так само подякуем Пану Богу и просим просить Божьего благословения. Так как мы уже ранее узгадывали, что дочекалась наша парафия покликания, и клерика из нашей парафии сказали, что приедем на свято и не будут знакомиться с ним ближе. Так, уже сегодня маємо эту можливість. Клерик Олександр Шиманський з нашої парафії, який навчається тепер на першому курсі в духовній семінарії у Пінську. Приїхав вчора, здається, так, ще додому, до батьків так само. І вже сьогодні в парафії щиро вітаємо. Я так собі згадую, як я перший раз приїхав, як я у свою парафію, тоді трошки раніше, на перший арарат, пана прийшов, так само було так трошки, інакше було. Это, напевно, такі важні моменти. Перша хвилина так само в парафії, там уже даємо доброго побиту, відпочинку, вдома, ну і тут так само в нашій парафії. І дякую за допомогу, яку вже активно долучився сьогодні. Дякую.
Дорогие, на гэтым тыдні ў літургіі мы будзем святкаваць наступныя ўрачыстасці святы. Заўтра ўжо панядзелак 1 студзеня урачыстасць Святой Богородицы Марыі. Сёння сустракаем Новы год, мы заўтра Маці Божию шановаем Богородицу Марыю. Святая імша ў нашай парафіі ў 9, у 10:30, а 12 і а 18 гадзіне. Это обовязковая урочистость, обовязково наше дело литургии. По уторок вспоминаем святого Базиля Великого Григория Мезенского, епископа доктора Костела. И в середу вспоминаем святейшее имя Иисуса Христа. Это так само день народжения архиепископа Тадеуша Кондрушевича, захвачен в молитве у интенции митрополита. И святая мша у кафедральном костеле, кою означает, что митрополит Будя, у 18:30. И урочистость объявления Пана Три Королі 6 студня в суботу, читаем мша о 8 раницы, у 12 и о 18 године. Так само обов'язковая урочистость, будем освячать крейды, який позначив потім двері наших помешканнів. Это вечером читаем мша буде о 18 године, годину ранее, чем звичайно в суботу, потому что потім після цієї мши буде парафіальне колядування, вже традиційно 6 студня. Захочем семьи парафиальной группы, кто хотел бы колядку заспевать, выконать верш, прочитать либо какое-то представление святочное, то это можно, конечно, учинить разом, как мы супольно посвятковали. Просим только как поведомить нас, я хочу, чи мы хотим так створить такую программу святочную нашего святкования. 6 студня, в субботу, вечером это наше колядование парафиальное. И наступная неделя ще студня – это свято Хресту Пана, яким заканчивается период, литургичный период Божьего народжения. Згодно с традицией, в этот день будем освячать воду. Так само на этом тыдні, перший четвер месяца, молимся покликаних до службы Божией и за уже покликаних. Первая пятница месяца молимся до сердца Пана Иисуса, додатковая мша 12 године, и первая суббота месяца молимся до беззагадного сердца Святейшей Панны Марии. Ну и, конечно, первая неделя месяца, мша 12 године, интенция живого служанца нашей парафии. А интенция на месяц студень наступная. Просим опеки Матери Божией на час душпастерской визитации семьи в нашей парафии, как колядные ответины принесли добрые духовные плены. Jeszcze jedna informacja dla żywego różańca. Apłatkowa zустреча światoczna dla żywego różańca, wszystkich członków, odbędzie się następną niedzielę, после tej mszy, znaczy o 13:30. Ta zустреча rozpocznie na Kalwaryjskiej 1, stacja metro Frunzilska, u zale 316. Tam, gdzie te zустречи odbywały się naszych innych parafialnych grupą. Jeszcze raz zapraszam, żebyście byli przysutni w naszym takim zустрече apłatkowym. Наступную неделю 13:30 Kalwaryjska 1. Kiedy что треба буде, то можно знайти саме там адрес, що дошлем докладно. Ну и уже, як вспомню, розпочинається душпастерська візитація сім'яв, колядні об'єднання. Усіх нові сім'ї, яких ви ще ми не були, хто хотів би нас запросити на священні квартири, душпастерську розмову, то щиро просим написать адрес и у закрытию до нас принести, мы тогда прийти до вас. Мы, конечно, потелефонуем все семьи, каких мы уже были, ведаем вас, то, конечно, адрес приложить не треба, у нас или есть, попросту спокойно чекаем. 6 студня, сказал. И еще одна важная информация. Для семьи, для служанцев, прежде всего, организовываем в нашей парафии семинар на тему методов распознавания плодности. Это такая важная тема. Первая встреча отбудется 8 студня в понедельник. Этот семинар будут проводить специалисты на высоком уровне Владислав Волохович и Людмила Буракова. Мы попросили об этом, мы просили, они сгодились. Всех зацікавлених прошу звертатися до нас, как записаться, где мы скажем, где это будет. И докладно уже там година, як это будет проходить. Запрошаем співслуженців. Это важная справа, важная тема для такого нормального христианского життя. Можно до нас звернуться, чи закритися, чи просто потелефонувати, или тоді вже скажем, що і як. Все детки, які ходили на рараты, можно приймати свою мозаику, хто принес уже її, і подарунок після святої імши можна привезти до няні.
Ну і так падсумаванне наступае таксама года гэтага важныя падзеі адбываліся ў гэтым годзе і перакранацыя фігуры Маці Божай Фацімскай і ўсе нашы святы супольныя, які мы перажывалі, таксама сёстры в нашай парафіі od гэтага года ўжо ёсць і супрацоўнічаюць. І таксама за то, що дякуємо Пану Богу за покликання таксама нашої парафії. І такі, коли можна некілька таких лічбаў, то дякуємо Богу таксама за сакраменти, які були уділені, коли, звичайно, сповіді Евхаристії. В этом году ми похрестили 46 діток у нашій капличці. До комунії святой перший раз приступила до сповіді 37 діток в минулому году. Бежмование сакрамент приняло 34 особи, дітей, молоді і дорослих, і були уділены 4 сакраменты шлюбу тут у нашей капличце. Было больше подрыхтовки, больше пар рыхтовалось в нашей парафии, которые заключали Сожаловский союз у кафедральном костеле у Червоном, здесь ехали далей у своей родной парафии, здесь Панагродин, шлюбу іншие месцы Беларуси, а я 4 шлюбы были так само в нашей парафии. За это все такие моменты сакраментальные, добрые, Богу дякуем, там где приходит за нас на эту разласку своих сакраментов. Это такое только маленькое поцелование. Jeszcze про budowę. Budowa kościoła nasza trwaje, jest czas, prace wiaduться. Думаю, що у ближайшym czasie jeszcze ksiądz proboszcz dać troszkę больше, może taki обзор, ale все это отбывается и поки що іде, і дякую Богу за такі інтеракції молитви. Усім юбілятам іменинникам надходящого тижня, сьогодні святлання, складає найліпше пожадання, здоров'я, спокою в ваших серцях, в ваших сім'ях. Ну і для всіх вас, дорогі брати і сестри, для ваших близьких, яким будете страхати так само Новий год, щоб таких Божих ласкав на цей сьогоднішній день і вечір і новий 2018 год. Прийміть Боже благословення. Пан називані. Нехай вас благословляє Бог Всемогутній, Отець і Син і Дух Святий. Ідіть у супокої Христа. Святий Архангеле Михайле, держи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусам і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божой, стихни пекла сатана і інших злих духов, які на згубу душ снують по світі. Амин. Найсвятейшее сердце Иисуса, беззаганное сердце Марии, святый Архангеле Михаиле, Номер 159.